Гульні з беларускай. Калі маркетинг спрацоўвае, то цэлыя напрамкі набываюць назвы пэўнага прадукту. Ёсць вельмі кароткае слово для пазадарожнікаў. Капіявальная тэхніка таксама ёсць чым замяніць. Падгузнікі, ды хто так кажа. Аналагічная сітуацыя і для гульняў. Найбольш прыкметны ўплыў на жанр hack and slash. Іх называюць дыаблоіды. Ёсць слэш, РПГ, ізаметрыя. Усё, цяпер ты дыаблоід. Як выглядае, як гуляецца, асаблівасці, гэта не мае значення. Ты дыаблоід. І сённяшні наш праект польскія распрацоўшчыкі Фінтранк зусім не хаваюць сваю любоў да флагманаў жанраў. Дробачка рагаліка, кропля абстрыкера, цунамі з карт, hack and slash, шмат паперы і зверху цэменту, каб усё гэта моцна трымалася. Сэрцам жа стала самая простая гісторыя пра героя або гераіню. Вяртаемся ў родную вёску і заўважаем, што лічыльнік насельніцтва можна паказаць на адной руцэ пірата. Выжылыя спрабуюць супрацьстаяць ордам нежыці, што лезуць з з-пад сабору. Біскуп знік. Ну і панеслася. Панеслася анімацыя з нагляднай дэманстрацыяй глыбыні праблемы. Прамая лінія з пеклам забяспечана. Дзесьці тут пачынаюць дакучаць думкі аб стылістыцы гульні. Так, папяровая. Свет, які створаны распрацоўшчыкамі, створаны наглядна іх рукамі. І ў папяровым сусвеце персанажы не залежаць ад канкрэтнай школы магіі або ўменняў. Але яны маюць патрэбу ў не менш папяровых картах. Баявая сістэма жыве калодай, якую збіраем для праходжання з мноства карт. Яны ўсяму галава, ну і вашы рукі ўсяму галава. Чырвоным картам спатрэбяцца расходнікі, якія выбіваюцца на ўзроўнях, купляюцца ў горадзе і падтрымліваюць псіхафізічны стан на ўзроўні 36,6. Зялёныя – умерана магутныя артэфакты, якія адхопліваюць частку ад нашай маны для ўстойлівага эфекту. Сінія – усё, што можна лічыць чыстай магіяй або небяспечным уменнем. Карты – стылістваральны элемент, які задае пытанне, а які ты сёння супергерой? І гэта актуальна для трох класічных герояў. Воін можа намотваць і размотваць варагоў. Не думгай, але пару аргументаў можа адважыць. Гэты клас вельмі залежны ад хуткасці судотыку падушачкі пальца з пластыкавай паверхні каардынатнай прылады аптычнага або лазернага тыпу. Схільны да блізкай барацьбы і масавых атак ва ўсе бакі свету. Характар нардычны. Злазейка. У дзяўчынкі ёсць імя, дзяўчынка можа за сабе пастаяць, бо ў яе ёсць пругкія стрэлы. Страляе так далёка, што і вочы не бачаць. Не, я сур'ёзна. Заціскаем шыфт і страляем куды заўгодна. Калі б не сцены, то і прычын для перамяшчэння не было б. Зладзейка імкнецца трымаць дыстанцыю, рэзкім перамяшчэннем і ўкладвае максімум дрэва з металам у варожыя тушкі. Маг. Захапляецца разнастайнымі стыхійнымі атакамі і абаронамі ад іх. Лечыцца ад самотных прагулак з дапамогай не самага разумнага сябра. Сярэдняя дыстанцыя – яго дыстанцыя. На жаль, магія ляціць не так далёка, як стрэлы зладзейкі. Вось яны будуць цягнуць сутарэнняў усё, што мае нейкую каштоўнасць. А калі кішэні поўныя, то наше апусканне патрабуюць перыядычнага ўздыму на паверхню. Але дзеля зносін з мудрацом, лекарам, карчмаркай і варажбіткай. Яны будуць распавядаць пра новых сустрэтых стварэнняў, раскрываць гісторыю ўзаемаадносін ГГ і жыхароў, іх асабыстыя ўзаемаадносіны. Дрэнна са здароўем – вылечаць. Невядомая карта – паглядзяць. Хочацца быць мацней. Цяпер начаруем узмацненняў. Кыс-кыс, людзі. А вы заўважылі? Пра каваля нічога не казаў. Бо што каваль будзе каваць у папяровым свеце? Сам гульнявы працэс падпарадкоўваецца сістэме флексіскоп. Мяркую, флекс і яго ўзровень можна наладжваць. Гэта адмысловая распрацоўка студыі, якая дазваляе выбіраць глыбыню, на якую можам спусціцца. Сістэма пакажа прыкладны час, прыкладныя ўзнагароды, плюс яна будзе падладжвацца пад вашу любоў ціснуць кожнага жука ці бегчы да наступных прыступак, што аж валасы развіваюцца.
Добры варыянт для тых, хто на карантыне і для тых, хто працягвае працаваць у гэты неадназначны час. Большая частка ўзроўняў прывязаная да генерацыі зоны, аб'ектаў і лакальных заданняў. І сам працэс спуску нагадвае першую частку Torchlight, дзе бяжым ад кропкі А да кропкі Б. І так шмат разоў. Не менш цікавы момант, што перамяшчэнне адбываецца па дарожках, якія дапамагаюць арыентавацца ў асяроддзі. Выкарыстоўваецца некалькі відаў слядоў. З аднаго боку ёсць адчуванне нейкай скаванасці, таму што цяжка адгінацца ад нашага шляху. З другога, падобныя гульні спрабуюць трымаць герояў у цэнтры экрана, і розніца ў падыходах невялікая, але адчувальная. Адным хочацца аблазіць кожны куток, нават калі там нічога няма. Іншым трэба бегчы толькі па заданнях. Калі коратка, то рашэнне з дарожкамі цалкам зразумелае, бо пазбаўляе праблем судотыку аб'ектаў з рамкамі ўзроўняў. Калі мы абмежаваныя па руху, то што ёсць на замену? Рэакцыі на сітуацыі. Акрамя нашых уменняў ёсць магчымасць змагацца за зглушэннем праз прастрыкаванне зорак, што лётаюць перад вачыма. Частка супраціўнікаў задае рытм іх забойства. Ёсць такія, чые жыцця трэба забіраць па-разумнаму. Б'ём-б'ём, пачакайце, б'ём-б'ём. Інакш мы актывуем іх рэгенерацыю, моцную атаку ў адказ. Ёсць варагі з уменнямі, якія можна спыніць, калі своечасова націснуць над імі. Такім чынам будуць марны іх старання з выклікам падмогі або асаблівай атакі. А калі моцная атака па нас прайшла, хутчэй за ўсё яна адключыць некаторыя карты і трэба будзе іх прывесці ў парадак. Актыўнасцяў даволі шмат, і яны пачынаюць адчувацца на новых складанасцях, якія трэба адкрываць па меры праходжання. І чым далей у лес, тым вовкі смяшней. Гумары гэта неад'емная частка свету, пратаганісты рэагуюць на некаторыя сітуацыі вясёлымі фразамі. Узгадвацца музыка, гульні, кіно. Нават асяроддзе можа мець такую маленькую дэталь, якая не павінна быць у гэтым свеце, але яна ёсць. Гэтая несур'ёзнасць дазволіла дадаць легальную механіку хуткабега, не падганяе выкарыстаннем глічоў, багаў і іншага, больш працуе на цікавасць хуткага праходжання да пэўнага моманту. Прыемная калабарацыя з Superhot на механіку моцна не ўплывае, але гэта таксама разнастайнасць рухомасці. Пра гэтую кнігу можна казаць і казаць, але ў ёй ёсць яшчэ нешта асаблівае, падыходнае пад іншую рубрыку. Лакалізатар заўсёды вінаваты. Бачыце зону лакалізатара? Не, а яна ёсць. Добра, вось вам спасылка на тэму лакалізацыі і далейшых пляцовак. Хацелася б раскрыць гэтую тэму больш наглядна, але не атрымаў матэрыялы дазвол на гэта. Ёсць некалькі кантактаў, праз якія шлі бурныя гутаркі, але канкрэтныя пытанні не атрымалі адказаў. Складаная структура файла не прызначаная для ўсіх і кожнага. Апошнія спробы звязацца я пакінуў 27 лютага. Не падумайце, гэта не скаргі, гэта нейкія нататкі пра тое, чаму лакалізацыі бываюць дрэннымі. Магчыма, калісьці выйдзе відэа з тлумачэннем за ўсё і будзе вельмі наглядным, але зараз коратка. Табліца з перакладамі дазваляе заўважыць некаторыя адрозненні ад перакладу з гульні. Па-першае, пераклад стартаваў, калі гульня ўтрымоўвала каля 25 000 слоў. Час ішоў, новыя рядкі з'яўляліся, а старыя абнаўляліся і выдаляліся. Агульная колькасць слоў, напэўна, дайшла да 50 000. Другае. Увесь гэты час текст змяняўся з-за пастаянных эксперыментаў з мовай і яе выглядам. Напрыклад, ідэнтычнае напісанне. Там вялікая літара, тут вялікая літара. І так прайшоў шэраг правак назваў. Карты павінны мець 13 сімвалаў, каб не вылазіць за рамкі, а для беларускай гэта праблема, таму што яна проста шырэй сваімі літарамі. Па-трэцяе, файл даступны для лакалізатара ў любы момант, толькі самі абнаўлення выходзяць з пэўнай перыядычнасцю і толькі часткова. Распрацоўшчыкі даўным-даўно паабяцалі выпускаць па адной гульні раз у 2 гады. Такіх чакаецца 7 штук, і яны прытрымлююцца гэтага сусвету, гэтай стылістыкі. Рытм пачаў мяняцца дзякуючы папулярнасці праекта, новым калабарацыям, тэндэнцыям. З'яўляюцца адгалінаванні, пра якія хацелася распавядаць інсайдыкамі, але раней было дакладнае разуменне, што ў наступных гульнях, калі нават не ў лепшай якасці, але мова будзе. Цяпер такое цяжка гарантаваць. Але мы не будзем здавацца і працягнем несці нашае роднае слова паўсюль, бо не хочацца, каб гучала гэтая музыка.